Прывітанне! Вы слухаеце падкаст «Лісты да мамы» ад культурна-асветніцкага парталу «Будзьма.орг». З вами Ганна Комар, і тут я распавядаю пра сваё жыццё ў Лондоне, а таксама дзялюся думкамі на розныя тэмы, ад радасцяў і цяжкасцяў эміграцыі да фемінізму, гвалту і адносінаў паміж дачкой і маці. Прывітанне, мамка! Хачу пачаць сённяшні ліст з паэтычных радкоў. Калі жыць і не бачыць прыгожага, лепш прыгожай раптоўна згарэць. Іх напісала беларуская паэтка Ганна Брэская ў 1927 годзе, а ў 1936 звесткі пра яе губляюцца пасля таго, як быў арыштаваны яе муж паўторна. Яна раптоўна згарэла, і нам засталося ад яе 13 вершаў, сабраных у кнігу «Настурцыі», дзякуючы дапамозе Леаніда Маракова. Кожны раз, калі узгадваецца імя Леанід Маракоў, я думаю пра адзін выпадак. У красавіку 2016-го я праводзіла у мінскім аэрапорце і вярталася ў горад аўтобусам. Побач са мной сядзеў мужчына. Мы разгаварыліся, ён прадставіўся пляменнікам рэпрэсаванага беларускага паэта і пачаў распавядаць, што піша кнігу пра свайго дзядзьку, пра рэпрэсіі, расстрэлы, пераслед, творчасць. Мая галава была занятая каханнем, якому я толькі што сказала да сустрэчы ў аэрапорце. Я не ведала гісторыю, пра якую апавядаў гэты мужчына, і я амаль не слухала. Той мужчына быў Леанід Маракоў, пляменнік беларускага паэта Валера Маракова, расстралянага Анкус у ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года разам з больш як сотняй іншых беларускіх навукоўцаў, культурных і дзяржаўных дзеячаў. Сярод іх было 22 літаратары. Ноч з 29 на 30 кастрычніка адзначаецца нами як ноч паэтаў. Паэты зрабіліся галасамі ўсіх, каго прымусілі замаўчаць. Не толькі ў тую ноч, але цягам 1920-1930-х. Падчас маштабных рэпрэсій супраць нашай нацыянальнай інтэлігенцыі, увесну 2016-го у аўтобусе з аэрапорта ў Мінск я глядзела на Леаніда Маракова як на дзівака. Радкі, якія паэтка Наста Кудасава напісала восенню 2020-го, мы не верылі ў 37-й, і да нас пагрукаў 20-й. Былі і пра мяне. На шчасце, людзі здольныя адукоўвацца і разумець. Увосень 2019-го я напісала верш, у якім уяўляла, што калі б цяпер быў 37-й, мяне б таксама расстралялі. Восень 2021-го ў беларускай царкве ў Лондоне мы чыталі вершы паэтаў, расстраляных у 37-м, і вершы сучасных палізняволеных паэтаў. Сёння я адмяніла спатканне, каб напісаць табе ліст пра тое, як мы ушанавалі ноч паэтаў у Скарынаўскай бібліятэцы ў Лондоне, а дакладней, ноч паэтак. Яніна Германович, Ганна Брэская, Валянціна Казлоўская, Наталля Вішнеўская і Евгенія Пфлямбам. Мы дакладна ведаем, што з іх усіх сталінскія чысткі не перажыла Валянціна Казлоўская. Лёс Ганны Брэскай невядомы. Пра гэтых паэтак нам распавядала Лена Зінскім, беларуска-амерыканская паэтка і перакладчыца, якая робіць магістарскае даследаванне ў NYU. Паралельна з напісаннем уласных вершаў яна перакладае на ангельскую расстраляных паэтаў, а таксама рэпрэсаваных паэтак. Для Лены пачаткам гісторыі стала тое, што яна даведалася, калі пачала даследаваць гісторыю сваёй сям'і. Многія чальцы былі расстраляныя, і большасць былі з Беларусі. Да гэтага Лена лічыла сябе рускай паэткай, але той момант адкрыцця стаў пераломным. Яе задума ў тым, каб не проста перакласці, але адаптаваць гэтыя вершы для англамоўнай аўдыторыі. Сярод згаданых паэтак я адразу пазнаю імя Наталі Вішнеўскай, таму што чытала кнігу «Неба мнагавокае», надрукаваную жаночым выдавецтвам Флямбам. Найбольш мяне зацікавіла яе эпісталярная спадчына, з якой мы даведаемся не толькі пра яе цяперашняе мінулае, але і пра характар, сфармаваны складаным лёсам. У 1927-м Наталля Вішнеўская выйшла замуж за паэта Алеся Дудара, які быў арыштаваны ў 1929-м і высланы ў Смаленск, а пазней расстраляны ў ноч 29 кастрычніка. Пасля яго арышту ў Наталі ўзніклі праблемы з навучаннем у БДУ, працаўладкаваннем і публікацыямі, бо яна была жонкай ворага народа. Яе прымусілі скасаваць іх шлюб. Другім мужам Наталі стаў паэт Алесь Звонак, які ў 37-м таксама быў арыштаваны як вораг народа. Яна вымушана з'ехала з Беларусі ў Ленінград і там праз некаторы час пабралася шлюбам з яшчэ адным паэтам, Янкам Бобрыкам. Ён загінуў у блакадным Ленінградзе. Словамі Наталлі, у яе гэтая паласа няшчасця пачалася ў 1929 годзе і цягнулася да 1953-го. Усе гады пад калпаком, як яна сама кажа. Падзялюся з табой яе вельмі энергічным, натхняльным вершам.
да дня жанчыны. Гэй, ляці, моя першая песня, у кужэльную, шэрую вёску. Гэй, туды, дзе ў хаце курнай, тчэ жанчына, схіліўшыся кросны. Ды напомні, што час падняволля знік у тхляні шэра туманнай, што праменнямі новае сонца на прадвесне ёй зяе загнанай, што ў цемры мінушчыны шэрай адышла жнейка вечна прыгонная, і на месцы яе ўзянні новым жыцця стала сонца свабодных загонаў, ужо ад хатніх турбот векавечных, ад жніва, ад калыскі дзіцяці. Яе клічуць у сабе ўся ўладна, яе кліча вялікая праца, што на росквіце дзён светазорная, звіру бур, завірух, навальніцаў. Яна ўстала, магутная, смелая, яснай долі сваёй будаўніцы. Дык ляці, моя першая песня, у кужэльную шэрую вёску. Гэй, туды, дзе ў гарачае лета вецер спелым гуляе калоссем. Сакавік 1925 года. Актыўны перыяд літаратурнай працы Наталіі Вішнеўскай абмежаваўся 1920-мі. З кнігі «Неба мнагавокае» зразумела, што яна спыніла пісаць не толькі праз абставіны, якія зламалі, як яна сама піша ў лісце беларускаму паэту і пісьменніку Сергею Грахоўскаму ў 1981 годзе. Цытата. «Доўгія гады работы з ранку да ночы, адарванасць ад літаратурнага жыцця, 1952 год і іншае. Але і праз калегаў мужчын, і, што самае крыўднае, сярод іх быў яе другі муж Алесь Звонак. Да таго ж, гадоў 20 з лішкам таму назад, наш агульны прыяцель Звонак сказаў, што пачынаць мне ўжо позна і зусім адбіў ахвоту брацца за пяро. Вішнеўская распавядае і пра Еўгенію Пфляумбаум, якая таксама замаўчала на паўстагоддзя. Яна была замужам за рэпрэсаваным паэтам Максімам Лужанінам і паехала за ім у ссылку. Вішнеўская піша пра Пфляумбаум у лісце Сергею Грахоўскаму ад 13 снежня 1987 года. А наогул Жэня дурная з дурных. Даўно магла мець сваё імя. Мне нехта гаварыў, што яна часам пісала за яго. Дапамагала мужу часам сама Наталя. Напрыклад, яна апісвае выпадак, як аднойчы Бобрык і Звонак мусілі напісаць кароткі тэкст песні, падгатовую музыку для фільма. Усю ноч яны пыхцелі, але нічога не атрымлівалася. Тады Наталя, якая хацела спаць, напісала ім словы песні, а пасля яшчэ адной. Тэкст пайшоў за імем Звонака. Колькі такіх гісторый могуць распавесці жанчыны таго часу. Я вельмі чакаю, калі змагу прачытаць выбраную паэзію Еўгеніі Пфляумбаум «Сонца», якую клала Аксана Данільчык і надрукавала выдавецтва Пфляумбаум. А пакуль што адчыняю выпадковую старонку і дзялюся з табой вершам, які мне адгукаецца. Дома. След думкі вандроўнай вядзе да айчыны, пад водарным веццем чакае дамок. Што даць наўзамен белай фарбы каліны, калі яна гэтак усцешыла зрок? Аддзячыць ёй чым, а хіба вымагае? Лясная вясна не гандлюе дабром, таму і цаны твайго роднага краю не выспяваць песняй, не скласці пяром. На імпрэзе Лена распавядае пра кожную паэтку, пасля мы чытаем іх вершы. Усе прысутныя могуць выбраць, які беларускі верш з падрыхтаванай Ленай Знізкай хацелі прачытаць. Такія калектыўныя чытанні зрабіліся традыцыяй для лонданскай ночы паэтаў. Пасля Лена чытае свой ангельскі пераклад гэтых вершаў. А аўдыторыі ёсць англамоўныя слухачы, якія нічога не ведалі пра ноч паэту раней. І дзякуючы таму, што лекцыі і вершы чытаюцца па-ангельску, у нас атрымліваецца іх зацікавіць. Хтосьці зачытвае Настурцыі Ганны Брэскай, я шкадую, што не выбрала гэты верш. Настурцыі. Частка першая. У лахмотцях лістоў вецер туліцца. Плача вуліца гулам калёс. А на вогнішчы сочных Настурцыі празлёгся брадзяга мароз. І не шкода, няхай упіваецца, недацвёўшай апошняй красой. Лепш загінуць пунцовую раніцай, чым па кроплі губляць жыццё. Я не знаю, чаго плача вуліца, што так вецер мінорам звініць. Было лета. Цвілі Настурцыі, ды завялі ў імглістую стынь, і мароз галаву сівалосую на гарачых пялёстках пагрэў. Калі жыць і не бачыць прыгожага, лепш прыгожай раптоўна згарэць. Мне так хочацца чытаць іх кнігі, лісты, ведаць, пра што яны думалі, чым жылі. Чамусьці думаецца, што мы паразумеліся б, хаця б таму, што любім Беларусь і дзелім жаночую долю. А можа быць, наадварот, спрачаліся пра фемінізм і месца жанчыны. Калі гляджу на фотаздымак Валянціны Казлоўскай, з'яўляецца адчуванне, што мы знаёмыя, што наша сустрэча была б адной з тых, калі не можаш нагаварыцца.
Валянціна была арыштаваная ў снежні 1937 года і расстраляная 31 сакавіка 1938 па абвінавачанні ў шпіянажы на карысць латышскай выведкі, бо нарадзілася ў Рызе. Ёй быў 31 год. На імпрэзе Лена сказала, што гэты верш Валянціны Казлоўскай ёй падаўся вельмі актуальным і цяпер, улічваючы жахі, якія адбываюцца ў свеце. Над соннай зямлёю з нябеснай высі скрозь маркотныя хмаркі начныя, зорка сумна на горы няпраўду глядзіць, што заліла абшары зямныя. Цёмна, сумна і страшна наўкол. Месяц гдзесьці за хмаркі схаваўся, ясных зорак нямы карагод згінуў у небе, быццем спужаўся. Яніна Германович таксама была замужам за паэтам, які ўвойдзе ў 12-ку расстраляных у трагічную ноч 37-га. Як жонку здрадніка радзімы, яе таксама арыштавалі і асудзілі да 8 гадоў выпраўленча-працоўных работ у акмолінскім лагеры жонак здраднікаў радзімы, так званы Алжыр. Пасля яна зноў была арыштаваная ў канцы 1940-х, пачатку 50-х і вызваленая канчаткова ў 1955 годзе. Пражыла яна ўсяго 49 гадоў, моцна хварэла. Майя Кляшторная, дачка Яніны Германович і Тодара Кляшторнага, якая правяла 5 гадоў у акмолінскім лагеры, пасля 6 у дзіцячым спецпрыёмніку НКУС, а пасля гэтага яшчэ 7 у ссылцы ў Сібіры разам з маці. Распавядала, што Яніна працягвала пісаць нават у ссылцы, але тыя тэксты не захаваліся. Я знайшла толькі адзін яе верш, напісаны ў 1929 годзе. Надзеі. Надзеі, мілыя надзеі, надзеі, сэрца летуценні. Я вас у сэрцы вечна грэю, нядружны з вамі чорны цені. Як гора ці ўцеха нахлынуць, магутныя хвалі ў грудзі юнацкія, слёзы змываюць горкую муць і родзяць песні ваяцкія. Песні бадзёрыя вецер падхопіць на ўлоне свавольна, праспяваеш шумна вецем ці траўкай у стэпах прывольных, а песні шчырыя з сэрца адчуюць, напэўна, і людзі, заўтораць з ветрам ад сэрца, і песня вечна жыць будзе. Ах, песні, песні надзеі, і колькі ў тонах чуць веры, якой не ўкрадуць зладзеі, буры, нягоды не разувераць, надзеі, вечныя надзеі, надзеі, сэрца прыванні, я вамі сэрца вечна грэю, іду ў прасторы, што прывабны. Пра гэтых паэтак мы гаварылі, іх мы чыталі на імпрэзе, якая называлася «Ноч паэтаў і дзяўчаты». Лена патлумачыла, што менавіта так, і дзяўчаты, падпісваліся паэткі ў зборніках пасля пераліку імёнаў паэтаў-мужчын. Але гэта не ўсе паэткі, чые імёны вядомыя нам. На старонцы Executed Poetry ў інстаграме, прысвечанай беларускім і украінскім паэткам і паэтам, якія прайшлі праз сталінскія рэпрэсіі ці былі забітыя падчас іх, я знайшла інфармацыю пра Ядвігу Бяганскую, якая таксама апублікавала вершы ў 1920-х. Чый муж, паэт, быў расстраляны. Яна сама была арыштаваная ў 37-м і асуджаная на 10 гадоў лагераў на Калыме. Ядвіга, бадай адзіная з пералічаных аўтарак, хто працягвала літаратурную працу. Праўда, як празаік і перакладніца. Хочацца чытаць, даследаваць і распавядаць табе гісторыі гэтых жанчын, мамка. Бо ты, як і большасць людзей у Беларусі, ніколі пра іх не чулі, як не чула калісьці і я. Можа быць, ты не зразумееш усё, пра што я напісала ў гэтым лісце, як не разумела калісьці я, але мы, людзі, маем здольнасць да трансфармацыі і росту. З надзеяй на лепшае заканчваю свой ліст. Абдымае. Твая дачушка.